Гэта ўжо традыцыйны праект дзіцячых харавых калектываў. Штогод Белдзяржфілармонія збірае яго ўдзельнікаў. Кожны раз новая тэматыка і рэпертуар змяняюцца і стылі. Гэтым разам сябе паказалі выключна сталічныя выканаўцы, напрыклад, узорны хор з 8-й дзіцячай музычнай школы мастацтваў імя Рыгора Шырмы. Объединить детские хоры, которые участвуют в Международном хоровом обществе «Камертон», в любви к песне, в любви к музыке, на сцене, главной сцене нашей страны, Большого зала филармонии. А галоўная задача праекта заключаецца ў развіцці творчых сувязяў і абмене вопытам харавога спеву. На сцэне прагучалі класічныя, беларускія і духоўныя кампазіцыі. Сярод іх і музыка для дзяцей. Дарэчы, першы канцэрт адбыўся яшчэ ў 2006 годзе, і зараз яго традыцыя працягваецца ўсё новымі і новымі навучэнцамі. Для некаторых гэты канцэрт ужо не першы ўдзел, а хтосьці сёння дэбютуе на сцене. Дети вырастают, дети уходят, дети новые приходят, их нужно снова научить петь. Это сложный очень процесс. Узорны хор «Фест» прымае ўдзел у праекце яшчэ з самага заснавання. Яго салісты Ксенія Пратасеня і Ілля Лебедзеў выступалі ў ім яшчэ 14 гадоў таму. І зараз яны ўжо выпускнікі вышэйшых устаноў адукацыі краіны. Нягледзячы на гэта, яны і сёння працягваюць займацца музыкай. Мы готовимся 2 раза в неделю, у нас наши стандартные стабильные репетиции, когда мы подготавливаемся ко всем нашим международным, республиканским конкурсам, фестивалям. Всегда присутствует немножко волнения, но когда ты подготовлен на 100%... Суета, самотоха, она незаметна для нас уже. Да. У склад міжнароднага грамадскага маладзёжнага харавога аб'яднання «Камертон» уваходзяць дзіцячыя беларускія хоры музычных і агульнаадукацыйных устаноў краіны, а таксама сярод іх і харавая студыя «Піянеры» імя Георгія Струве, што знаходзіцца ў Расіі. У планах арганізатару правесці і іншыя канцэрты.